Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І вось у гэтым стрыме мы будзем на ўсе гэтыя падзеі глядзець праз гендерную прызму, як мы гэта любім казаць, таму што у нас у студыі медыаэкспертка і гендерная даследчыца Ірына Сідорская. Добрый дзень, спадарыня Ірына. Добрый дзень. Спадарыня Ірына, давайте я трошечку нават свой сцэнар паламаю, таму што мы далі заголовок с YouTube трансляции. Кожны раз за разом мужчыны, гендерная нероўнасць на конференции «Новая Беларусь». И адразу нам пришло такое, не то чтобы пытанне, а сцвярджэнне, ці каментар, ці меркаванне аднаго з наших пастаянных гледачоў, Віктор, які піша: можа, у нашай складанай сітуацыі найперш варта кіравацца прафесіяналізмам, а то панабіраюць экспертак па бяспецы па гендерных квотах, а потым яны кружочки для КДБ записываюць. Ну, я лічу, што гэта такое даволі, напэўна, тыповае сцверджанне, і вось мы будзем зараз дэканструяваць гэтае сцверджанне, будзем тлумачыць, ну, напэўна, ўжо ў чарговы раз, чаму у аснове вось такога мыслення ляжыць нават не адна, а некалькі памылак. Але вы такі дзіўны паварот задалі перад тым, як мы вот з вами выйшлі в эфир і абмяркоўвалі план нашай размовы. Безумоўна, мы хочам абмеркаваць вось гэтую тэму, новую канферэнцыю «Новая Беларусь», але вы на гэтую канферэнцыю «Новая Беларусь» выйшлі, прапанавалі выйсці праз скульптуру у гонар жанчыны, якую вось там плануюць у Беларусі на у гонар года беларускай жанчыны паставіць. Уже, здаецца, не першую скульптуру. Не першую, одну. То бок, давайте, што па гэтай скульптуры і якое дачыненне на мае да канферэнцыі «Новая Беларусь»? Ну, дачыненне да канферэнцыі «Новая Беларусь» мае ўскоснае, але мы заўсёды гаворым пра тое, што адбываецца ў Беларусі, так, праз гендерную лінзу. А зараз гэты тэматычны год беларускай жанчыны, і таму мы у каждой нашай перадачы стараемся маніторыць, што вось звязанае з гэтым годам беларускай жанчыны, значит, новае за гэты перыяд, як бы там ёсць. І вось апошняя навіна, што так, будзе гэтая скульптура. Скульптура называецца «Імя ёй жанчына» альбо «Квітнеючая Беларусь». Паставяць яе ў Дзяржынску, здаецца, 19 верасня, вось калі будуць там абласныя дажынкі. Але гэта таксама робіцца як быццам бы у гонар беларускай жанчыны і вось менавіта у год беларускай жанчыны. Ну, як бы мае ўражанні як гендернай эксперткі ад гэтай скульптуры, што ну, я не буду зараз яе характарызаваць менавіта з такога дызайнерскага, мастацкага, візуальнага пункту гледжання, але я думаю, што адмыслоўцы ў гэтых сферах таксама скажуць, што няма там чаго каментаваць. Гэта скульптура вельмі паказальная з пункту гледжання гендернай палітыкі сучаснай Беларусі. Жанчына на гэтай скульптуры не мае нічога агульнага з сучаснымі беларускамі. Яна з'яўляецца сімвалам, алегорыяй. Гэта ні ў якім разе не адлюстраванне вось сённяшняй беларускі. Гэта не пра суб'ектнасць беларусак, а гэта пра тое, што яны сімвалы, і вось у гэтай скульптуры вельмі гэта бачна. Вельмі такая простая лінія: жанчына, зямля, ураджай, урадлівасць, Беларусь. Там маладая жанчына з гэтым снапом жыта ў руках ідзе па полю, на галаве ў яе вянок. Твару мы яе, зразумела, амаль не бачым, але ўсе гендерныя прыкметы яе пола вельмі як бы добра бачныя ў гэтай скульптуры. І вось такая алегорыя жанчыны як Беларусі. І у мяне пытанне, а якое гэта вельмі традыцыяналісткае, нават такая этнаграфічная выява жанчыны мае да сённяшніх беларусак. Можна было, не ведаю, там паказаць беларуску з кнігай, з камп'ютарам, не ведаю, беларуску на прадпрыемстве, у лабараторыі, там дзесьці ў арганізацыі, у гарадской прасторы. Но паказаць як бы сучасную беларуску наогул у нас як бы
вельмі такая ж краіна якраз працаўнікоў у сельскай гаспадарцы у нас вельмі мала, у нас вельмі такая індустрыяльна-інфармацыйная краіна. Але вось мы бачым такі вось этнаграфічны сімвал, і гэта жанчына, на якую глядзім мы. Гэта не жанчына, якая глядзіць на нас. Вось я заўсёды ўспамінаю, як вось гэтую Еву Хаіма Суціна, якая стала і сімвалам пратэстаў, сімвалам нашай рэвалюцыі. Гэта жанчына, на якую глядзім мы, але якая глядзіць на нас. А вось усе гэтыя выявы жанчын у год беларускай жанчыны, яны не глядзяць на нас. Яны толькі аб'ект нашага бачання, яны не суб'екты. Ну, можа быць, не столькі нашага бачання, колькі, я не ведаю, ну, ведаюць, відаць, скульптары, мастакі, якое бачанне у аднаго галоўнага гледача і ацэншчыка, мастацтвазнаўцы, і пад яго ўяўленні, это ж это самае кіраўнік Саўгаса, які быў ім і ім застаўся да гэтага часу, для якога там сельская гаспадарка і барацьба за ўражай, вайна там вот на полях, это самае галоўнае. Вот под гэтае яго уяўленне, яго бачанне такое і робяць і сімвал адпаведны. Ну так, мы гаворым пра тое, што ў нас адзіны заказчык і адзіны вось гэты адна зацікаўленая персона, якая з'яўляецца спажыўцом усіх гэтых прадуктаў, але мне здаецца, што нават у тыя ж самыя 70-е годы, калі была маладосць Александра Рыгоровича, ўжо былі больш сучасныя, больш такія, больш сучасныя выявы жанчын, а гэта вось, не ведаю, нават не думаю, што дзесьці потым у музеі гэта зойме там нейкую пляцоўку, бо гэта, здаецца, вельмі далёкая ад мастацтва выява, але вось яшчэ раз галоўнае, яна паказвае жанчыну як сімвал, як алегорыю, а не як грамадзянку, не як там вось суб'ектку і гэтак далей. А можа яшчэ тады скажу вось такі момант, і тут же мы бачым такі вельмі выразны эйджызм, калі вось чамусьці выявы год беларускай жанчыны, а выявы мы бачым толькі вельмі маладых жанчын. А дзе вы бачаеце тыя ж самыя жанчыны 50+, 60+, 70+, якія там усё жыццё адпрацавалі на Беларусь, якія там нараджалі дзяцей, выхоўвалі іх і гэтак далей. Чаму вось менавіта вось гэта жанчына ў такім яўным рэпрадуктыўным узросце, вось толькі яна як бы сімвал вось гэтай квітнеючай Беларусі. Я ўжо не хачу тут праводзіць гэтыя культуралагічныя паралелі, не ведаю, нават вот з мастацтвам Трэцяга рэйху, калі вось менавіта жаночыя фігуры былі сімваламі такой вось сапраўднай Германіі, але гэта, мне здаецца, не трэба мець культуралагічнай адукацыі, каб усё гэта ведаць і разумець. Я нават баюся сабе ўявіць, што будзе, калі наступны год, скажем, будзе годам беларускага мужчыны, там ці годам беларускага дзіцяці, там ці яшчэ што-небудзь. Годам беларускага мужчыны хутчэй за ўсё не будзе, але так я таксама як бы не буду думаць, што там можа быць далей. Просто калі ўжо такую ўзялі традыцыю, то які б год зараз вот не быў, асабліва, тут без залежнасці ад гендера, а можа і ўвогуле там які-небудзь, і тут пачнуць скульптуры нейкія і зноў клепаць і клепаць, то што будзе праз 10 гадоў? Не ведаю, можа там беларускага міліцыянта, альбо там яшчэ каго-небудзь беларускага губазіка, на жаль. Да, і паглядзім, што там будзе гэты сімвал уяўляць. Калі пераходзіць усё ж такі далей да нашай тэмы канферэнцыі Новай Беларусі, вы как бы кажаце пра тое, што дакладней, давайте я задам такое пытанне адразу, каб вы выказалі сваё назіранне. Што наконт гендернай роўнасці экспертак, аналітыкаў, тых, хто браў удзел? Вось глядзіце, чаму як бы я сыходзіла з гэтай скульптуры? Вось вашае першае пытанне, як мы пераходзім ад скульптуры да Новай Беларусі. Вось глядзіце, як быццам гэта зусім розныя сістэмы. Вось Лукашэнкаўская Беларусь і канферэнцыя Новая Беларусь. Але ёсць штосьці, на жаль, падобнае. Жанчыны бачныя
і там, але калі даходзіць да прадстаўніцтва, да суб'ектнасці, да актарнасці, да таго, каб быць эксперткамі, ну як бы тады жанчыны кудысьці знікаюць. І вось гэта характэрна і для адной сістэмы, і, на жаль, у чымсьці характэрна і для другой сістэмы. Вось, калі мы менавіта разглядаем канферэнцыю «Новая Беларусь», ну вось і я была, і вы былі, ну, згадзіцеся, сярод удзельнікаў, ну, як бы жанчын, ну, прыкладна палова, я так думаю. Ну, як бы гэта ж не значыць, што на гэтую канферэнцыю прыйшлі амаль адныя мужчыны, ну, там было некаторая частка жанчын. Не, там прыкладна было, мне здаецца, 50/50. Было, як бы, ну, было шмат жанчын. Але калі гаворка ідзе пра панэлі, оказывается, зусім іншая сітуацыя. Оказывается, сітуацыя, што амаль на ўсіх панелях мы бачым такую пераважную большасць мужчын сярод спікераў. І гэта нават не тое, што, ну, напрыклад, 3 спікера, 2 спікеркі, а вось літаральна 1 спікерка і 5 спікераў. І таксама было цікава заўважаць, што калі вось былі першыя панелі такія, ну як бы самыя галоўныя, самыя стратэгічныя, якія прысвечаны палітыцы, палітычнаму транзіту, бяспецы, геапалітыкі, будучыні Беларусі, як бы на ўпроставым сэнсе слова, там жанчын, вось адна жанчына на панель. Калі ўжо як бы бліжэй да канца, калі ідзе гаворка пра адукацыю, пра моладзь, пра сацыяльныя пытанні, там нават пра журналістыку, тады аказваецца, што жанчын ужо больш-менш як бы становіцца яшчэ не роўна, але ўсё ж такі больш. І вось тады я бачу гэтую такую нераўнамернае размеркаванне экспертнасці. Ну, па-першае, вось яшчэ раз, сярод удзельнікаў жанчын 50%, калі панелі, тут мы там бачым, не ведаю, 10, 15, 20, ну, 25% жанчын. Гэта ўжо праблема, а па-другое мы бачым вось гэтую тэматычную няроўнасць жанчын. Вось як быццам ёсць больш жаночыя тэмы, вось тыя, што я пералічыла, а быццам ёсць больш мужчынскія тэмы. І вось мне гэта не зразумела. Я не гавару пра тое, што толькі жанчыны павінны вырашаць будучае Беларусі. Але мне дакладна хочацца, каб сярод людзей, якія атрымалі права агучваць свае думкі наконт будучага Беларусі, былі прадстаўленыя жанчыны. Хаця б таму, што нас, ну, гэтых 50%. Ось вы задаецеся такім пытаннем, кажучы пра тое, што ў прынцыпе вось з такім падыходам да складання ці напаўнення з пэўнай панелі эксперткамі, падыходы аднолькавыя, што, умоўна кажучы, у лукашэнкаўскіх вот боку, што тут, і пішыце. Можа, не аднолькавыя, але падобныя. Але блізкія, да. Але ці настолькі розныя ўяўленні пра тое, дзе месца жанчыны і хто мае права гаварыць ад яе імя. То бок, сапраўды, блізкасць пэўную вы заўважаеце? На жаль, заўважаю. І мы кожны раз пра гэта гаворым, што вось мы выехалі в эміграцыю не толькі з валізкамі са сваімі рэчамі, но і з нашымі уяўленнямі ў галаве, з нашымі стэрэатыпамі, з нашымі міфамі, з нейкай неадукаванасцю і гэтак далей. І, канешне, мы павезлі іх з сабой. І патрабуецца асаблівая праца, каб гэта ўсё усведаміць і памяняць. І на гэта патрэбныя, ну, такія дадатковыя высілкі. Нам дастаткова складана, у нас мала рэсурсаў, і вось траціць гэтыя дадатковыя высілкі часта не хочацца. Вось глядзіце, вось учора да вас прыходзілі Аліса Рыжыченка, Франак Вячорка, і вы, дзякуй, задалі ім пытанне вось таксама пра тое, што не было вось гэтай гендернай роўнасці. І калі Аліса адказвала на гэтае пытанне, яна частку праблем
праблемаў пералічыла. Вось, напрыклад, пра тое, што так, запрашалі жанчын, але некаторыя жанчыны адмовіліся. І я веру, што так, канешне, і было. Вось, глядзіце, ні ў якім разе не хачу сказаць, што аргкамітэт, што там сабраліся там адні сексісты, і вось, значыць, гэта было іх свядомае рашэнне, не даць жанчынам як бы быць прадстаўленымі ў панелях. Таму што ў падсвядомасці яны так бы на іх наклаў адбітак лукашэнкаўскі рэжым. У тым ліку, не, безумоўна, я так сказаць не хачу. І між іншым, калі б вось уся была праблема ў тым, што вось там ёсць нейкія сексісты, так гэтую праблему было б вельмі лёгка вырашыць. Ну, як бы, альбо замяніць гэтых сексістаў на людзей з такіх больш адукаваных, альбо можа нават адукаваць гэтых сексістаў, і яны перастануць быць сексістамі. Але я хачу сказаць значна больш такую складаную рэч пра тое, што вось гэта гендерная няроўнасць, яна узнаўляецца зноў і зноў не таму, што хтосьці хоча свядома прынізіць жанчын. А напэўна, вось таму, што вось калі вы зачытвалі каментар нашага гледача, які гаварыў прыкладна такое, што я хачу бачыць сапраўдных экспертаў. І што мне вось не важна, значыць, там, якога гендеру будзе гэты чалавек. І вось я лічу, што, напрыклад, вось гэты чалавек, менавіта ён эксперт, там, ну, хай там па міжнароднай палітыцы. І таму я хачу, значыць, бачыць яго менавіта ў гэтай панелі, а не нейкіх незразумелых мне персон, якія не з'яўляюцца экспертамі. І вось тут я задаю пытанне, а каго мы называем экспертамі? Вось як людзі, неважна, мужчыны, жанчыны становяцца экспертамі. І вось тут вось як бы вельмі шмат фактараў дзейнічаюць, яны дзейнічаюць заўсёды, плюс ёсць дадатковыя фактары, якія дзейнічаюць менавіта вось у нашай беларускай сітуацыі, і імя гэтай сітуацыі бяспека. Вось глядзіце, штосьці ў мяне, вось глядзіце, стала нейкае слово паразіт, трэба мне за яго узяцца. Вось я якраз таму, што працавала большую частку жыцця ў акадэміі, я сама арганізоўвала вельмі шмат канферэнцый, ну і удзельнічала яшчэ ў большай колькасці канферэнцый. І раней гэта было як? Былі публічныя колы. Вось call for papers, call for experts. То есть былі вось гэтыя прамыя, фармальныя каналы камунікацыі. Калі вось арганізацыйны камітэт, які вось весь быў пералічаны, там былі імёны, прозвішчы людзей. Гэты арганізацыйны камітэт абвяшчаў канферэнцыю, былі вось гэтыя прамыя каналы, і, канешне, можна было звярнуцца да гэтых людзей і, напрыклад, прапанаваць сябе, сваю тэму, свой падыход, свой пункт бачання і гэтак далей. Калі мы зараз вось па-за межамі Беларусі, калі ў нас так мала рэсурсаў і калі ў нас ёсць транснацыянальныя рэпрэсіі, безумоўна, вось гэтая празрыстасць, гэты фармальны, нармальны шлях, як людзі падаюцца на канферэнцыю, ён для нас вельмі абмежаваны. Але ўсё роўна, вось мы гаворым пра аргкамітэт. Я разумею, што не ўсе людзі, якія ў гэтым аргкамітэце з'яўляюцца публічнымі. Але між іншым, хаця б частка гэтых людзей, яны ж публічныя, але я, напрыклад, нідзе не бачыла вось спіса менавіта аргкамітэту, менавіта праграмнага аргкамітэту. Каб можна было, вось ты бачыш канкрэтнага чалавека, і ты, напрыклад, яму пішаш, тэлефануеш там, бачышся з ім альбо з ёй і гаворыш. У мяне ёсць такая экспертыза, я там магу прапанаваць вось гэта сваё бачанне. Вось, на жаль, няма гэтых прамых зараз такіх афіцыйных фармальных каналаў, і таму што працуе? Працуе, па-першае, сеткавасць. Вось якія сеткі ўжо склаліся. А сеткі вельмі часта мужчынскія і карпаратыўныя.
Ну, напрыклад, вось, ну, не ведаю, уявіце, вы, значыць, арганізатар канферэнцыі. Ёсць Ірына Сідорская, незалежная даследчыца, і ёсць Ірына Сідорская, старшая супрацоўніца бюрок. Якую Ірыну Сідорскую вы хутчэй за ўсё выбераце? Абедзвюх. Хутчэй за ўсё тую, за якой стаіць інстытуцыя. Вось гэтая прызнаная інстытуцыя. І перш за ўсё, на канферэнцыі будуць кіраўнікі гэтых інстытуцый. І тады ў мяне пытанне, а чаму так аказваецца, што вось у дэмакратычнай Беларусі большасць кіраўнікоў усіх арганізацый гэта мужчыны? І тады атрымліваецца, што вось як кіраўнік арганізацыі гэты чалавек становіцца экспертам, выступае на адной канферэнцыі, на другой канферэнцыі, на трэцяй канферэнцыі, і мы ўсе пачынаем менавіта гэтага чалавека інтэрпрэтаваць як эксперта, а не іншых, бо ў іншых не было магчымасці вось сябе так пазіцыянаваць. Вось я хочу сказаць пра тое, што мы самі называем кагосьці экспертам, а кагосьці не называем. І гэта залежыць не толькі ад ведаў і кампетэнцый гэтага чалавека. Гэта вельмі залежыць ад вось такіх структурных фактараў. І аказваецца, што калі мы лічым, што бяспека, палітыка, там палітычны транзіт, геапалітыка, міжнародныя адносіны, гэта мужчына справа, но тады як бы мы лічым, што экспертамі па гэтай тэме могуць быць мужчыны. І тады мы не бачым жанчын-экспертак. Мы не бачым жанчын, абазнаных у гэтай тэме як экспертак. А калі мы бачым нейкую тэму, ну вось такой сацыяльнай, боль там мастацкай, ну так, гэтым жанчыны як быццам могуць займацца, у іх гэта як бы атрымліваецца, ну вось там жанчыны могуць быць. Ну, не скажите, у нас по эканоміцы чамусьці эксперткі галоўныя жанчыны на Еўрарады, а вот по экспертыза по бяспецы тут ввогуле праблема. Я вот сходу вам такого годнага аднаго, максимум двух экспертаў менавіта вот у пытаннях бяспекі могу назваць, там вось Казак, гэта найперш, как бы, і калі мне скажуць, назовуць імя эксперткі по бяспецы, то я толькі рады, шчаслівы буду і тут жа запрашу яе в эфир. Гэта вельмі добра і безумоўна я думаю, што Еўрарадыё гэта прыклад менавіта сродка масавай інфармацыі, якое часта запрашае экспертак, і гэта вельмі добра, але вось я яшчэ раз звярну увагу на складанасць гэтага працэсу і складанасць менавіта ў тых рэаліях, у якіх мы зараз знаходзімся. Ну вось раней было прасцей, ну не ведаю, вось я была загадчыцай кафедры Белдзяш універсітэта, і, напрыклад, я магла быць эксперткай толькі таму, што ў мяне такая пасада. І ўжо, ну вось, яна прадстаўляе Белдзяш універсітэт. Канешне, яна экспертка, давайте яе пазавем. Зараз шмат хто з нас страцілі гэтыя пасады. Новых пасад можа не быць, а вось гэтыя нашы старыя уяўленні, яны засталіся з намі. І вось яшчэ я звярнула бы ўвагу вось на які момант. У тым ліку гаварылі пра тое, што вось сярод мадэратарак на канферэнцыі «Новая Беларусь» было шмат жанчын. Гэта, канешне, добра. Добра, калі жанчына не проста сядзіць у зале як глядачка, але жанчына мадыруе панель. Але ўсё ж такі я не магу згадзіцца з тым, што роля мадэратара, мадэратаркі такая ж важная і ўплывовая, як роля эксперта альбо эксперткі на гэтай панелі. Так, мадэратар мае значэнне. Мадэратар задае рамку размовы, арганізуе размову, але мадэратар не можа выказваць свае думкі
адносна будучага Беларусі. Свае сэнсы мадэратар не выказвае. Мадэратар там резюміруе, сочыць за размовай і гэтак далей. Таму, калі вось чую такой контраргумент, што паглядзіце, колькі жанчын было сярод мадэратараў, ну, для мяне гэта ўсё ж такі дваякі аргумент. Бо, на жаль, бывае даволі часта, што жанчыны менавіта выконваюць вось гэтую арганізуючую ролю. Такую ролю вось менавіта арганізатара к размовы. Але самі яны не маюць тады магчымасці выказаць свае думкі. Или вось больш яшчэ мне гэта, напэўна, як бы баліць, таму ёсць што сказаць. Вось панель па медыа, якую, напэўна, ну, вось і вы запомнілі, і я запомніла. Здаецца, там было 3 мужчын і 2 жанчыны. Ну, здаецца, ну, амаль як бы вельмі добра, бо зразумела, калі 5 чалавек, ну, заўсёды там нейкая група будзе ў меншасці. Але глядзіце, жанчынай была мадэратарка Вольга Лойка, і жанчынай была Катя Андрэева, якая прадстаўляла менавіта свой персанальны досвед як журналісткі былой палітзняволенай. А мужчыны, якія былі на гэтай панелі, 2 з іх было медыэкспертамі, якія наогул расказвалі, як развіваецца гэта сфера, якія ў яе тренды, называлі лічбы, давалі аналітыку, і адзін з вельмі паспяховых медыа-менеджераў, які таксама, ну, вось з лічбамі прадстаўляў як бы свой медыа-праект. І тады атрымліваецца, што нават калі ёсць гэтая колькасная, як быццам ёсць колькасная роўнасць, па сваіх статусах, па сваіх магчымасцях, гэта зусім розныя магчымасці. Яшчэ раз, адна справа, калі я расказваю пра свой персанальны досвед, а іншая справа, калі я выступаю як медыэкспертка і расказваю пра тренды ў сферы. Ну так, вось Вожык Патрыот піша, але ж не было такого, што жанчыны-эксперткі хацелі, а іх не пусцілі. Ці было такое? Ну, наколькі я не ведаю, вот я такога не ведаю, можа, спадарыня Ірына, ўсё ж таки мы не ў аргкамітэце, каб вот ведаць усе нюансы. З іншага боку, у нас са спадарыняй Ірынай узніклі сумневы у экспертнасці, ну, скажем так, пэўных прадстаўнікоў і удзельнікаў дыскусій. Дзякуй, я перайду да гэтага. А можа, я ўсё ж таки трохі адкажу на вось гэтае пытанне. Не наўпрост, бо, канешне, я такога не ведаю, але я вярнуся вось да тых словаў пра тое, што аргкамітэт запрашаў жанчын, і некаторая частка жанчын адмовілася. І нават панелі на адну тэму давялося адмяніць, таму што не набралася патрэбных людзей. Вось. Я не ведаю падрабязнасці, бо я не ўваходзіла ў аргкамітэт, але я на 100% веру, што такая сітуацыя магла быць. І вось тут я б хацела таксама пасвяціць гэтую праблему, а чаму жанчыны адмаўляюцца. І я думаю, што тут будзе вельмі шмат адказаў, вельмі шмат аспектаў. На некаторыя з іх мы, беларуская супольнасць, можам наўпрост паўплываць. Ну, вось, напрыклад, тая ж самая учорашняя ваша спікерка гаварыла пра тое, што частка жанчын не хоча вось гэтага абясцэньвання, не хоча хейта па выніках свайго выступу, бо, ну, зразумела, не вельмі прыемна, ты рыхтавалася, ты выступала, а потым, напрыклад, прачытаць там у каментарах, ну, не ведаю, што ты там не так выглядаеш, што ты там што ты там неяк дзіўна апранутая, што цябе немагчыма было слухаць і гэтак далей. Вось гэты хейт, вось гэтае абясцэньванне, безумоўна, ёсць. І гэта якраз тое, на што мы можам паўплываць. Гэта тое, што, ну, мы можам як бы... ну,
чаму мы можам сказаць як бы рашучае не, што так не павінна быць. Мы можам мадэраваць каментары, але мы можам і на ўзроўні звычайных карыстальнікаў гаварыць пра тое, што так неправільна, што не займайся гэтым, што такога не павінна быць, што там май павагу да эксперткі і гэтак далей. Але гэта толькі частка. А вось, напрыклад, другая частка – гэта той самы сіндром самазванца, які на самой справе называецца правільны сіндром самазванкі. Вось менавіта жаночая сацыялізацыя не робіць жанчын упэўненымі ў сябе, рашучымі, мэтанакіраванымі. Можа, не зусім правільна сказала не тое, што не робіць, але не спрыяе таму, каб выхоўваць у дзяўчынках вось гэтую упэўненасць у сябе, актыўнасць, мэтанакіраванасць, уменне даволі лёгка пераносіць вось гэтую крытыку і гэтак далей. Дзяўчынак хутчэй вучаць быць такімі ветлівымі, усім падабацца, не як бы не настойваць на сваім, быць вось такімі як бы тымі, хто будуе адносіны паміж людзьмі, а не адстойвае хутчэй сваё меркаванне. Я памятаю нават вось калі мы з вами пачыналі працаваць, і я аднойчы штосьці сказала, вось чаму вы, спадар Зміцер, мяне там не запросили на нейкую нагоду, і вы вельмі шчыра сказалі, што, спадарыня Ірына, калі у вас ёсць нейкая інфармацыйная нагода, так чаго вы сядзіце? Вы мне скажыце, што у вас ёсць такая нагода. Але для мяне было зрабіць тады гэта складана. І гэта не толькі для мяне, гэта шмат для каго з жанчын. Вельмі шмат жанчын на самой справе чакаюць, калі іх заўважаць, назовуць эксперткамі і запросіць. А для гэтага, як слушна заўважае ўжо ўзгаданы наш, это не Вожык Патрыёт, это Антон Берна піша. Так в чым праблема эксперту завесці канал на Ютубе? Калі экспертыза сапраўдная, свая аўдыторыя знойдзецца хутчэй, чым усялякія там сімпозіумы і круглыя сталы. І журналісты заўважаць і скажуць: о, цікава там гаворыць, давайте-ка да сябе запросім. У чымсьці згаджаюся, так, зараз мы можам завадзіць свае каналы камунікацыі, але яшчэ раз, усё ж такі свой уласны, без інстытуцыйнай падтрымкі, без сімвалічнага капіталу канал будзе даволі складана заўважыць з аднаго боку, а з іншага боку, як бы хейт і абясцэньванне можа быць яшчэ лягчэй у тым самым прыватным канале. Гэта ўжо пытанне упэўненасці ў сваёй экспертызе, піша Віктор. Калі твае ідэі слушныя, хейціць будуць такіх хейтараў. Хацелася б не жыць у такім свеце, пра якім пішуць вось нашыя слухачы і гледачы. З аднаго боку, я вельмі ўдзячная, гэта для мяне таксама аргументы, але нават са сваім даследчым досведам, нават са сваімі рэгаліямі, са сваім узростам, я разумею, што час ад часу я бачу, прыкладна рэакцыю: а хто ты такая, каб пра гэта гаварыць? І я тады разумею, што як бы з якой рэакцыяй можа сустракацца 25-гадовая даследчыца, 30-гадовая, той, у якой няма там доктарскай ступені ў камунікацыі і гэтак далей. А сёння, вось мы ў такім стане, калі вось я яшчэ раз гавару, інстытуцыі не заўсёды за намі стаяць. Добра, давайте дальше. Я слухаў вас, калі вы казалі: а хто ты такая? Мне ўзгадаўся гэты момант з фільма «Залаты целёнак», когда Шура Балаганаў з Паніковскім там у кафе на пляжы спрачаюцца, як яны будуць рабаваць карейку. А ты хто такой? А хто ты такой? Вось прыкладна пра гэта. Давайте да іншай тэмы. Вось мы са спадарыняй Ірынай не ўзгадалі, хто там з эксперт так хацеў бы выказаць сваю экспертызу, а яе не пусцілі, хаця, можа, такія былі, не бярэмся на 100% казаць. Але ёсць іншая тэма, якую я хацеў бы на завяршэнне закрануць. Калі ўзнікла пытанне і спрэчка,
А чаму вы гэтага чалавека запрасілі ўвогуле браць удзел у канферэнцыі і далі яму слова быць дыскутантам? Я зараз кажу пра Міколу Дзядка. Маўляў, адны кажуць, ну вот у яго ж свае меркаванне, сваё бачанне, ну кажу, там экспертиза, не экспертиза, ну сваё бачанне, якое ён можа выказаць у дыскусіі вельмі годна. Ён не, як тут правильно сказаць, не варты, не час, у яго ёсць пэўныя хібы, якія перашкаджаюць таму, каб ён выходзіў на публіку. Что вы скажете? Наколькі гэта хейт, не хейт, канцэлінг? Ну, я б па-іншаму трохі паглядзела. Мне ўсё ж такі здаецца, людзей, у якіх ёсць свае меркаванні і якія могуць годна іх выказаць, даволі шмат. Ну, напрыклад, і вы, і я, мне здаецца, маем свае меркаванні менавіта вось па тэме, як яна там была, дараваць, коска... Пакараць нельга памілаваць. Да, пакараць нельга памілаваць, і мне здаецца, ну шмат хто з людзей мае на гэты конт меркаванне і можа годна яго выказаць. Я б хутчэй сказала пра тое, што гэта падзея, канферэнцыя «Новая Беларусь» вельмі важная, вельмі сімвалічная, і думаю, што гэта галоўная наша канферэнцыя. Ёсць іншыя канферэнцыі, таксама вельмі важныя, але менавіта канферэнцыя «Новая Беларусь» – гэта галоўная канферэнцыя. І таму людзі, якія на ёй выступаюць, гэта людзі, якім наша супольнасць дала такое права, дала такую магчымасць, і значыць, лічыць гэтых людзей вельмі годнымі і з вялікім сімвалічным капіталам. Таму я паставіла бы пытанне вось менавіта такім чынам. Шмат годных беларусаў і беларусак. Але на гэтай канферэнцыі, ну, напэўна, выступаюць самыя уплывовыя, самыя там ведаючыя, самыя у тым ліку бездакорныя ў нейкіх маральных справах. Таму, калі гэтая канферэнцыя, яе аргкамітэт дае магчымасць выступіць чалавеку з невырашанай, непэўнай рэпутацыі, мне здаецца, што тады камітэт, ну, як бы, напэўна, моцная версія робіць памылку, а такая больш, можа, узважаная версія павінен патлумачыць, чаму чалавек, які быў абвінавачаны, і прызнаў частку гэтых абвінавачванняў, менавіта быў абвінавачаны ў тым, што не панёс адказнасці за свае даволі непрыемныя ўчынкі ва адносінах да 16-гадовай дзяўчыны, мае права прадстаўляць беларускую супольнасць на гэтай канферэнцыі. Вось для мяне гэта пытанне, безумоўна, прынцыповае. Бо яшчэ раз я разглядаю выступленне на гэтай канферэнцыі як гонар і як знак прызнання таго, што ты чалавек, якім мы можам ганарыцца. Гэта дакладна не, вось вы сказалі, кэнселінг, дакладна не пра культуру адмены, гэта пра тое, як маральная рэпутацыя чалавека, ну, як бы пасуе ці не пасуе да таго, як прадстаўляць супольнасць менавіта па такой тэме пакарання, тэме адказнасці, альбо там тэмы таго, што тэмы даравання. Таму я разумею і падтрымліваю зварот фем-групы, які фем-група зрабіла да арганізатараў. Я ведаю, што частка аўдыторыі не прысутнічала на гэтых дэбатах,
не прысутнічала, бо гэта было іх стаўленне да таго, што яны не лічаць гэтую кандыдатуру вартай удзелу ў канферэнцыі «Новая Беларусь» менавіта значыць, на такім, у такой пазіцыі. Але я б, напэўна, хацела б сказаць пра тое, што вось мы ўжо занадта доўга разважаем, абмяркоўваем гэтыя сітуацыі на прыкладзе канкрэтных кейсаў. Вось гаворым кейс Міколы Дзядка, кейс Андрэя Стрыжака і гэтак далей. Мне здаецца, нам даўно ўжо пара перайсці ад кейсаў да выпрацоўкі нейкіх алгарытмаў, як беларуская супольнасць, як беларускія дэм-сілы дзейнічаюць у падобных сітуацыях. Каб мы не пачыналі кожны раз вось высвятляць там нейкія нюансы нейкай сітуацыі, а ў нас быў алгарытм. Калі ёсць такія абвінавачванні, што мы робім? Вось пераходзіць на гэты этап, мне здаецца, патрэбна ўжо даўно. Ой, вы ведаеце, шмат ёсць тэмаў, шмат ёсць кейсаў, якія сведчаць пра тое, што ў нас у супольнасці, у руху шмат праблемаў, пытанняў і невырашаных і невызначаных паводзінамі нейкіх рэгуляцый, якія варта было звярнуць увагу. І тут, безумоўна, калі праз гендерную лінзу менавіта глядзець, это вот менавіта гэтыя сітуацыі, ці кейсы, пра якія вы ўзгадалі, тут сапраўды трэба ўсё ж такі неяк выпрацаваць, каб з аднаго боку не было, як это кажуць, адмены, там, давайте отменим там Стрыжака, Дзядка, там ці яшчэ каго-небудзь, а каб неяк разобрацца з гэтай сітуацыі. З іншага боку у нас ёсць кейс Мельнікавай, кейс Котава, дзе тут трэба вырашыць, што нам ўсё ж такі ў пытаннях бяспекі рабіць. У нас ёсць кейс Зарэцкай, умоўна кажучы, ўжо забыты, падзабыты, дзе таксама пэўныя пытанні ўзнікаюць. То бок працы над сабой шмат і шмат якіх накірунках. Я згодная цалкам так. Мы на самой справе вучымся. Вельмі добра, што мы наогул сталі гэтыя тэмы паднімаць, бо чамусьці да 20-го года мы увогуле гэтыя тэмы як быццам бы не бачылі. І зразумела, што мы пачынаем, напэўна, з кейсаў, вось нейкія канкрэтныя людзі, канкрэтныя выпадкі. Яны прыцягваюць нашу увагу, мы абмяркоўваем гэтыя выпадкі, але калі мы бачым, што выпадкі не адзінкавыя, а они не адзінкавыя, ну, трэба ўжо пераходзіць менавіта ад нейкіх прозвішчаў да вось гэтых алгарытмаў. І тады, ну, як бы будзе прасцей усім. Будзе прасцей оргкамітэтам усялякіх мерапрыемстваў, будзе прасцей канкрэтным арганізацыям, будзе прасцей людзям, бо у нас будзе нейкая палітыка і нейкая працэдура, нейкі алгарытм дзеянняў, па якім вось мы як бы дзейнічаем і, ну, менш можа абмяркоўваем тады канкрэтнага чалавека, а больш абмяркоўваем праблему і якія высновы мы можам з яе зрабіць. Фух, не ўзгадалі, піша Аліна Харысова. Аліна, ледзь не ўзгадаў, але вырашыў прытрымлівацца роўнасці гендернай, таму замяніў на Котава кейс. Жарты жартамі, але сапраўды ёсць над чым падумаць. А можна я яшчэ вось тут скажу якраз пра гэта? Вось на самой справе жанчыны не маюць такога, беларускія жанчыны не мелі такога палітычнага досведу, як мелі мужчыны. Вельмі добра, калі б мужчыны падказвалі жанчынам і наогул як бы дзяліліся сваім палітычным досведам, як трэба і як не трэба паступаць у той ці іншай сітуацыі. Бо калі вось мы яшчэ раз гаварым пра чалавека, якая раней у гэтай сферы не была, якая даволі маладая, мала досведу, а чаму ніхто не падказаў? Чаму ніхто не падказаў, па-першае, а па-другое, то пра што вы сказалі, а дзе гэтыя прапісаныя працэдуры, як трэба і як не трэба сябе паводзіць? Бо калі, ну, як бы цябе з імі азнаёмілі, цябе іх патлумачылі, ну, табе тады значна прасцей, а калі ты ўсё гэта робіш як бы не ведаючы, як яно там будзе, і вось толькі праз такія памылкі, ну так тады і атрымліваецца. Вось можна было б сказаць, прамаўчала б, не напісала камент і не ўзгадалі, абышлі повагай, а напісала вот і попала, так бы мовіць, пад раздачу. Але гэта правільна было зроблена, таму што гэта лепш прагаворваць, ледь не саромецца. Тым больш, што мы зараз вот у такую пэўную падтрымку выказалі і ў гэтым накірунку
акрэсліўшы што ёсць шмат тэмаў якія не прапрацаваныя і над якімі трэба працаваць. У нас засталася яшчэ одна тэма не прапрацаваная якую мы планавалі, але мы са спадарыняй Ірынай вырашылі гэтай тэме прысвяціць асобны эфір не ў межах праекту Гендергэп, а ў межах медыа, так бы мовіць, экспертнасці нашай экспертнасці і экспертнасці тады улады і ну наогул як бы вось яшчэ між іншым, а у шмат каго з жанчын экспертнасць такая, ведаеце, складаная і міждысцыплінарная, і таму яны таксама можа не падпадаюць вось пад гэты не тое не падпадаюць, яны не вельмі бачныя як першасныя кандыдатуры. Ну добра, калі вось ты, напрыклад, толькі медыаэксперт, а вось калі ты яшчэ, напрыклад, і гендерная экспертка, і вось калі гэта сумясціць, гэта можа быць складана для арганізатараў. Зато як шматгранна атрымліваецца. І таму тэме Віктара Бабарыкі і яго вяртанне, як ён сказаў нам у размове, палітычнае поле і тое, што было выказана падчас гэтага вяртання, мы са спадарыняй Ірынай абмяркуем і прааналізуем у панядзелак 17 жніўня. Так што сачыце, далучайцеся. А на сёння дзякуй, да сустрэчы, жыве Беларусь.